фестываль «Магнификат». Найперш дазвольце мне ад імя журы падзякаваць арганізатарам гэтага фестывалю, яго старшыні, Юрыю Гарулёву. Дазвольце таксама падзякаваць гаспадару гэтай дыяцэзіі, ардынарыю Віцебскай дыяцэзіі, біскупу Уладзіславу Бліну, глыбоцкаму дзекану ксяндзу Мечыславу, усім святарам дыяцэзіі за духоўную апеку, за малітоўную падтрымку, якая вельмі і вельмі нам была патрэбна на працягу ўсіх дзён нашай працы. Дазвольце падзякаваць таксама гаспадарам глыбоцкай зямлі. Сёмы год мы адчуваем гэтую вашу гасціннасць. Дзякую вам за тое, што кожны год вы нас знаёміце з усё новымі куточкамі гэтай прыгожай зямлі. Дзякую вам асаблівы за ўчарашні візіт у Празарокі, за знаёмства з радзімай Ігната Буйніцкага, асоба якога вельмі важная для нашай культуры. Вялікі дзякуй таксама удзельнікам гэтага фестывалю, творцам нашым шаноўным. Дзякую вам за вашы таленты, за вашы працы, якія вы нам прадставілі. Матушка Сафія параўнала «Магнификат» з букетам кветак. Дазвольце мне скарыстацца гэтым вобразам і сказаць, што і сёлета гэты букет быў вельмі разнастайны. У гэтым букеце былі самыя розныя кветкі, і ўсе яны нас радавалі і сваімі адценнямі, і сваімі колерамі, і сваім водарам. Старайцеся, каб наш свет быў больш дасканалым, больш духоўным. І гэта сапраўды высакародная праца. Я хочу пажадаць вам поспехаў, натхнення і шчодрага Божага спрыяння ў гэтай вашай высакароднай працы. Дзякую вам і да новых сустрэчаў. Дыпломамі і прызамі журы за лепшую рэжысуру. Фільм «3 кіламетры да неба». Аўтар сцэнарыя і рэжысёр Вольга Дашук. Вельмі расчуленая, вялікі дзякуй за гэтакі выбар. Але тым больш я радуюся не таму, што маю працу ушанавалі, а за майго героя, для якога гэта вельмі важна. І дзякуючы яму меўся адбыцца гэты фільм. Самым большым страхам мне было, каб ён не разбіўся падчас таго, што ён надумаў зрабіць. І, відаць, Богу было заўгодна, каб все так склалася. Так што шчыры дзякуй. За ўклад у адлюстраванне міжрэлігійнага дыялогу у неігравым кінематографе узнагароджваецца рэжысёр з Італіі Карло де Б'язе. Мы запрашаем прадстаўніцу Італіі Элізабет падняцца і атрымаць гэты прыз для Карло. За даследаванне і раскрыццё хрысціянска-каталіцкай тэматыкі ў фільме «Знакі святасці» і тэлепраграме «Подзвіг святога Максіміліяна Кольбе» узнагароджваецца аўтар тэлепраграмы «Існасць Беларусь» Інна Сабалеўская. Для мяне, як для журналісткі, вельмі важна гаварыць пра глаўнае. Таму што зараз у свеце вельмі шмат гавораць, і гавораць пра розныя рэчы. Але гаварыць пра Хрыста, гаварыць пра любоў, пра ахвяравальнасць за другіх, гэта, здаецца, на мой погляд, вельмі важна. За ўдумлівае адлюстраванне урокаў гісторыі і духоўнага стану сучаснага грамадства узнагароджваецца фільм «Пакаянне, адчыні мне дзверы». Рускі летапіс «Россия». Аўтар сцэнарыя і рэжысёр Алена Лабачова-Дварэцкая. Спасибо вам огромное. Мы вас всех очень любим и всегда с радостью к вам приезжаем. Спасибо вам.
за професіяналізм у раскрыцці балючых праблем нацыянальнай гісторыі узнагароджваецца фильм «Армянский хлеб». Автор сценария и режиссер Армен Гаспарян. Спасибо большое. В 2001 году в Армении был с визитом Папа Римский, Иоанн Павел II. Он сказал, что трагедия армянского народа 15 года – это не убийство народа, а свидетельство веры. Это благодаря этим людям, моим предкам, я сейчас здесь стою. Спасибо вам и им тоже. Наступная номинация за выразное кинематографичное рашэнне тэмы миссионерского служения узнагароджваецца фильм «Миссия». Телебачение Бялосток, Польша. Автор сценария и режиссер Ежи Калина. Подякуем, конечно, нашим польским сябрам и удзельнік атрымае свой прыз. За выяўленчае майстэрства ў раскрыцці евангельскай тэматыкі фильм «Купальна Силаам», израильские кинематографисты, автор сценария и режиссер Биджу Майкл. Так само мы долучимся. Давайте яшчэ павіншуем, конечно, гэтага майстра, як усіх віншуем мы сёння, і ён атрымае, мы спадзяемся, свой прыз крышку пазней. За кинематографичное рашэнне тэмы Холокосту ва ўспрыняцці сучаснага чалавека узнагароджваецца фильм «Аушвиц. Мой наставник». Италия. Автор сценария и режиссер Катя Бернарди. Мы шановную Элизабет запрашаем яшчэ раз узняцца на сцену. За пошук гармонии у духовным и мастацким познании Бога отзначается фильм «Партитура». Фильм «Лаборатория Ирпенское коло» и кинокомпания «Лесвица. Украина». Автор сценария Игорь Сапко, режиссер Александр Столяров. Падтрымайце своих сяброў, тым больш, што вы ведаеце добра айца Ігора, які сёння у нас, на жаль, не прысутнічае. Отец Игорь просил, чтобы я традиции не нарушал, и он передал Юрию Горулеву следующий фильм очередной на следующий кинофестиваль. За тэалагічную глыбіню аўтарскага тэксту узнагароджваецца фильм «Дорога жыцця», Польша. Автор сценария Ганна Кашевска, режиссер Ганна Кашевска, Марьюш Срокаль. Калі ласка, падтрымаем польских сяброў и попросим подняться на сцену Михала Куркевича, прадстаўніка польскага інстытута, каб атрымаць гэту ўзнагароду. Калі ласка, Михал, наш шановны член журы. Перадайте, калі ласка, гэту ўзнагароду вашим польским сябрам. Віншуем вас. За стварэнне пластычнага вобразу настаўніка. Вось такая фармулёўка у нас з'явілася. Узнагароджваецца дакументальны фільм «Сэрца багаты. Рукі Хуан Рэя». Италия. Автор сценария Марко Чивинелли. Фабрицио Лоски, режиссер Марко Чивинелли. Калі ласка, усе прызы амаль збірае Італія. Віншуем, congratulations.